Сёння мы з вами паслухаем радыёспектакль паводле казкі Ханса Крысціяна Андерсена «Падснежнік». Увогуле, казкі Андерсена любяць інтэрпрэтаваць. Адны бачаць у яго асобе брыдкае кашаня, іншыя безадказнае каханне. Трэція думаюць, што ён філосаф, а чацвёртыя не прызнаюць яго як казачніка. У любым выпадку ўсе катэгорыі ведаюць пра яго. А пра гэта, то бок сусветную славу, Андерсэн і марыў. Вернемся да нашага радыёспектакля «Падснежнік». Да яго сюжэта добра дапасавалася музыка кампазітара Эдварда Грыга. Ролі выконваюць заслужаны артыст Беларусі Анатоль Жук, артысты Тацяна Баўкалава, Дзіна Іванова, Алена Хрысціч, Александр Кашпіраў, Вячаслаў Галуза, Валерый Шушкевіч і Александр Ждановіч. Пастаноўка рэжысёра Валянціны Кірнажыцкай, гукарэжысёр Анатоль Бублікаў, рэдактар і перакладчык на беларускую мову Галіна Шаблінская. Год запісу 1998. Весна прийшла. Это мой час. Час падснежніка. Пагрэць бы зараз на сонейку свае засохлыя пялёсткі. Скрозь толстую вокладку книги я адчуваю цяпло сонечных промняў. У кнігу мяне паклалі даўно, вельмі даўно. Я зусім ссохся, але мае пялёсткі па-ранейшаму прывабныя. Яны не страцілі свае пяшчотныя блакітныя афарбоўкі. Лёс мой склаўся шчасліва. Не кожнай кветцы так шанцуе, каб яе засушылі ў кнізе, ды яшчэ паміж вершаванымі старонкамі. Куды часцей кветкі зазнаюць іншую долю. Пакрасуюцца ў прыгожай вазе на стале, пацешыць вока, а потым глядзіш і змарнеюць. Тады ім, вядома, адна дарога у скрынку для смецця. Калісьці я жыў у хатцы, якая называлася Цыбулінай. Яна ляжала ў зямлі пад тоўстым пластом снегу. Знадворку выў зімовы вецер, шалела завіруха, а ў хатцы было цёпла і утульна.
Прачинайся. Прачинайся. Хто мяне павудзіў? Мы дети дождевой хмары, дождевые кропли. Мы прилетели, каб распустить снежную пудру, якою охутана хатка. Прачинайся, прачинайся, прачинайся. Падрамлю. Яшчэ крышачку падрамлю. Вось прыляціць сонечны праменьчык, тады і прачнуся. Прачинайся, прачинайся, прачинайся. Хто там? Это я, солнечный промень. Сонечны прамень. Уваходь, я цябе даўно чакаю. Не могу. Чаму? Двери твоей хатки завалены снегом. Я их не отчиню. А калі ж ты дапаможаш мне выйсці? Почакай до лета. Лета? А калі будзе лета? Да яго яшчэ шмат дзён. Паўсюль ляжыць снег. Зіма вяртаецца кожную ноч. Яна сковвае маразамі зямлю. Ой, я пакуль вельмі слабы, каб перамагчы гэты холад. Мне не хотелось чакаць лета. Я быў таким нецярплівым. Я хацеў хутчэй на волю. Мне надакучыла жыць у цемры. Я пацягнуўся і, што было моцы, рунуўся ўверх. Я прабіў зямлю, якая размякла ад расталай вады і сонечных променяў, і апынуўся у светлым сонечным царстве. Промні святла праціналі мае пялёсткі. Паветра спявала. І мне было так хораша, так радасна. Сардэчна запрашаем, цудоўная кветка. А ты на самой справе значна дужэйшы, чым я думаў. Ужо надышло лета. Яшчэ не. Ты паспяшаўся, але я так рады бачыць цябе. Ты першы насмеліўся расцвісці так рана. Ты панясеш у гарады і вёскі вестку пра тое, што прыйшла вясна. Але я не магу адарвацца ад зямлі. Як жа я траплю да людзей? Яны самі знойдуць цябе. Хутка я растаплю снег, холодныя вятры адляцяць, усё зазеленее. Зеленее. У цябе з'явяцца сябры. Сябры? Нарцысы, тюльпаны, вэс, а потым і ружы. Пачакай, пачакай трошкі. Прыйдзе сапраўдная цеплыня. Пачакай, прыйдзе. Вакол мяне ляжалі гурбы,
Па шчырасці, я пачуваўся крыху ніякавата. Я ж быў такі кволы і далікатны. Адзіная кветка на ўсёй зямлі. Сонечны прамень саграваў мяне, і я рос, цягнуўся да неба. Але летняя цеплыня ўсё яшчэ не надыходзіла. Аднойчы падзьмуў рэзкі халодны вецер. Неба зацягнулі хмары. Сонечны прамень не здолеў прабіцца праз іх. Я зусім задубеў і калаціўся ад ветру і холаду. Зарано ты з'явілася, неразумная кветка. Мне трэба паведаміць людзям, што прыйшла вясна. Хто табе поверыць? Паглядзі, якую кругаверць я ўшчаў. Людзі пахаваліся ў свае хаты. Яны баяцца мяне. Самы час зашыцца куды-небудзь і табе. Але моя хатка засталася ў зямлі. Вось і сядзеў бы там, не выстаўляў пакуль свае вясновыя строі. Зялёны і блакітны колер цяпер не модныя. Усе носяць белыя сукні. Зноў надышлі халады. Пацягнуліся шэрыя дні, у якія не трапляў ніводзін сонечны прамень. Сцюдзёны вецер стараўся паламаць мяне. Яго раздражняла маё яркае ўбранства. Сняжынкі калолі мяне іголкамі. Я прамярзаў наскрозь да самых карэньчыкаў. Я зломлю цябе! Ты загінеш, замерзнеш! Навошта ты даверыўся сонечнаму промню? Навошта з'явіўся на зямлю? Не, ён не мог мяне ашукаць. Хіба ты не бачыш? Зноў вярнулася зіма! Але все роўна прыйдзе лета. Але ты не дачакаешся яго. Дачакаюся! Так, я быў надта ўпарты. Я спрачаўся з самім паўночным ветрам, адолець якога рэдка каму ўдаецца. Я верыў, што цеплыня абавязкова прыйдзе, а вера надавала моцы. І я не ашукаўся ў сваіх спадзяваннях. Неба вызвалілася ад хмар, прыляцеў сонечны прамень і адагрэў мяне. Я расцвіў ва ўсёй сваёй прыгажосці. Вакол мяне пачала ўзыходзіць зялёная траўка. Я не адчуваў сваёй адзіноты, як раней. Можна было паразмаўляць з травою. І нарэшце прыйшло доўгачаканае
не прыкмецілі людзі. Подснежник? Подснежник? Якая дзіўная, якая прыгожая кветка. Выходзіць, прыйшла сапраўдная вясна, і халады ўжо не вернуцца. Я забяру гэтую кветку з сабой, хай яна пацешыць усіх. Ад гэтых слоў мне зрабілася так добра, быццам я апынуўся ў цёплых сонечных промнях. Узрушаны я нават не заўважыў, што мяне сарвалі. Мяне атулілі цёплыя дзявочыя далоні і пяшчотныя вусны пацалавалі мяне. Так, маладыя людзі, зведаў і я жаночую ласку. Перад маёй прыгажосцю не ўстаяла самая пекная дзяўчына, якую мне выпала ўбачыць у сваім жыцці. Я трапіў у цёплы пакой. Дзяўчына паставіла мяне ў ваду, такую свежую, такую жыватворную, што мне раптам здалося, гэта надышло лета. Пашлю я подснежник свайму сябру хрысціяну. Хай нагадае яму, што прыйшла сапраўдная вясна. А я закружу хрысціяну галаву, бо найпрасцей рабіць гэта вясною. Няхай думае, што я закахалася ў яго без памяці. Зараз прыдумаю якія-небудзь словы. Спявае подснежник про лето да рання. А я праспяваю табе про каханне. Спявае подснежник про лето да рання. Яна паклала мяне ў лісток паперы з гэтымі радкамі і запячатала ў канверт. Вакол зрабілася так цёмна, што мне на якую хвіліну падалося, быццам бы я зноў апынуўся у сваёй хатцы-цыбуліне. Паштальён засунуў канверт у сумку, і я адправіўся ў вандроўку. У сумцы было вельмі цесна. З усіх бакоў на мяне націскалі іншыя лісты, і дарога не прынесла мне ніякага задавальнення. Вам письмо, шановний християн. Письмо? От кого? Ад аднае пекнай паненкі. Спадзяюся, яно абяцае вам цеплыню і сонца, як сённяшняя раніца. Ой, гэты ліст напісала Лотта. Так я пазнаў яе почерк. Спявае подснежник про лето да рання, а я праспяваю табе про каханне. Про каханне.
Яна закахалася ў мяне? Так, відавочна, закахалася. І вершы — гэта ж лепшы таму доказ. Толькі закаханы можа напісаць такія радкі. Ой. Дзякуй табе, падснежнік, ты прынёс вельмі добрую вестку. А што? Хто ведае? Магчыма, Лота стане маёй жонкай. Вось тады я буду самы шчаслівы чалавек на ўсёй зямлі. Ён пацалаваў мяне і разам з вершамі паклаў у шкатулку. Там ляжала шмат прыгожых лістоў. Толькі ўсе яны былі без кветак. Я быў першым і адзіным. І мяне гэта цешыла. Але потым хрысціян забыўся пра мяне. Я ляжаў у шкатулцы всё лета і доўгую зіму. Я шмат раздумываў пра сваё мінулае, марыў пра будучае. Праўду кажучы, я вельмі хацеў трапіць у гербарый. Вядома, такая высокая планіда выпадае мала якім кветкам, але ж я меў на тое права. Я быў першай кветкай, якая расцвіла пасля зімовай сцюжы. Мары. Яны не заўсёды спраўджваюцца. Мой лёс склаўся інакш. Зноў прыйшла вясна, і шкатулка адчынілася. Мяне другі раз убачыў хрысціян. І цяпер ён мне ніколькі не ўзрадаваўся. Ён схапіў мяне разам з лістком, дзе я ляжаў, і кінуў у агонь. Мне пашанцавала больш, чым паперцы. Я выслізнуў з яе на падлогу. Ляжаць тут было значна весялей, чым у агні, дзе гарэлі вершы і лісты. Бессардэчная Лота, ты напісала мне пра сваё каханне, якога не было. Ты толькі пажартавала з мяне, а сэрце тваё заставалася халодным. Ты аддала перавагу іншаму жаніху. Ах, Лота, ну навошта ты забаўлялася маім сэрцам? Ты ператварыла яго у высахлую кветку. Няхай усе гэтыя лісты, якія ты мне пасылала, згараць у агні. Раніцою служанка, падмятаючы падлогу, падняла мяне і паклала ў кнігу. Так
як я апынуўся тут сярод гэтых старонак. На іх надрукаваны сапраўдныя вершы. Шкада, што я не ўмею чытаць. Хацелася б думаць, што яны ніколі не падманвалі так жорстка, як легкадумная лота шукала беднага хрысціяна. З таго часу прайшло шмат гадоў. Кнігу ніхто не бярэ з паліцы. Ніхто не цікавіцца вершамі. У маладых людзей зараз іншыя інтарэсы. У мяне было цяжкае, але шчаслівае юнацтва. На маю долю выпалі злыя вятры, снег і холад. Але зведаў я і цеплыню сонечных промняў, і пяшчотны дзявочы пацалунак. Аднак нешта я разгаварыўся. Гэта таму, што на дварэ вясна, і самі сабою ажылі ўспаміны. Час і падрамаць трошкі. Кветка. Няўжо гэта той самы падснежнік, які мне падаравала Лота? Як ён змог уцалець? Крохкі падснежнік. Ты аказаўся больш даўгавечным, чым дзявочае каханне. Ты перажыў нават дзяўчыну, якая знайшла цябе на лясной палянцы. Бедная Лота памерла, але я пра яе ніколі не забудуся. Яна абышлася са мной жорстка, але я даўно ёй усё дараваў. Спявае падснежнік пра лета да рання, а я праспяваю табе пра каханне. Сябры, вы слухали радыёспектакль «Падснежнік» паводле казкі Ханса Крыстіяна Андерсена. Рэдактар і перакладчык на беларускую мову Галіна Шаблінская. Ролі выконвалі заслужаны артыст Беларусі Анатоль Жук, артысты Тацяна Баўкалава, Діна Іванова, Алена Хрысціч, Александр Кашпераў, Вячаслаў Галуза, Валерый Шушкевіч і Александр Жданович. Рэжысёр Валянціна Кірнажыцкая. Гукарэжысёр Анатоль Бублікаў. Год запісу 1998.